Вітанкі. Беларуская мова адносіцца да тых моваў, якім пагражае знікненне, адпаведна спісу моў пад пагрозай, які укладвае ЮНЕСКО. І гэта наступствы свядомай дзяржаўнай палітыкі, скіраванай на вынішчэнне матчынага слова з усіх сфераў жыцця. Только идиот в Беларуси может отказаться от русского языка. І сапраўды Лукашенко стварыў усе неабходныя умовы, каб у Беларусі немагчыма было нават пражыць дзень па-беларуску. Ужо менш за 10% вучняў у школах маюць магчымасць атрымліваць адукацыю на матчынай мове, а пасля школы у цябе і наогул фактычна няма магчымасці навучацца, калі ты беларускамоўны. У сярэдняй спецыяльнай адукацыі, напрыклад, гэта каля 100 чалавек на 100 тысяч студэнтаў. У вышэйшай адукацыі стан не лепшы. З цягам часу сітуацыя пагаршаецца, і гэта толькі афіцыйныя дадзеныя, якія выключаюць той факт, што нават у беларускамоўных клясах, куды вельмі цяжка трапіць, не заўсёды размаўляюць па-беларуску. Мне нужен учитель культуры, а вы по-белорусски разговариваете, потому что принцип или учились в этой школе белорусской языке? Ну, я заўсёды размаўляла по-беларуску. Ну вот смотрите, вы придете к директору, начнете размовлять на белорусской мове, все, сразу же, идет. Почему? А чаму? Мы живем у Беларусі, чаму гэта так дзіўна, што чалавек размаўляе на беларускай? Это совсем не дивно, но если бы вы были наставник белорусской мовы, это понятно. Таксама памятайма і пра тое, што ў школах пануе так званая наркамаўка або сталінскі правапіс, які быў створаны і уведзены яшчэ ў 30-е гады 20-го стагоддзя ў час жорсткага тэрору савецкіх уладаў, каб наблізіць беларускую мову да расійскай. Але адукацыя гэта толькі кропля ў акіяну зрасійшчвання беларусаў. Культурная прастора не лепей. У Беларусі немагчыма нават паглядзець кіно па-беларуску ў кіназале. Вы на чым вы говорите по-русски? Вашему. Безумоўна, нянавісць да беларушчыны прымае найбольш пачварныя формы ў рэпрэсіўных структурах. Падчас пратэстаў 2020 году беларускамоўных затрыманых катавалі з асабістай увагай. Ёсць сведчанні пра маркіраванне фарбай такіх людзей. На жаль, тыповымі з'яўляюцца і выпадкі, калі міліцыянты затрымліваюць людзей на вуліцы за размовы па-беларуску. Беларускамоўнасць заўсёды звязана з небяспекай, дадатковымі пытаннямі і здзекамі з боку самаабвешчаных уладаў. Ну, на видео, честно говоря, мы немножко его просмотрели, там слышно, вы говорите на белорусском языке. Пра так званых праваахоўнікаў да беларускасці ў іхных тэлеграм-каналах і згадваць не варта пасля іх адчування, што ты акунуўся ў брыдкае балота расійскага свету. А вы вообще что-то не по-русски разговариваете? Мы с Беларусью. Какие-то террористы. Такім чынам, беларусы ва ўсім, што датычыцца сваёй мовы, ужо амаль 30 гадоў без перапынку адчуваюць сябе як жыхары акупаваных тэрыторый. Нашай мове адведзена ў лепшым выпадку дэкаратыўная роля. Калі памагаты Крамлю адчувае неабходнасць пагуляць у незалежнасць, ён раз на год дастае паперку ад спічрайтараў і з парушэнняў нормаў беларускай фанетыкі зачытвае яе, каб потым пра гэта ў даволі зняважлівай форме паведамілі пра ўладныя медыа. Праз год гісторыя ідзе па новаму колу. А як толькі нехта нават з праўладных беларусаў прапаноўвае аднавіць сферы ўжытку беларускай мовы, яго адразу ж асаджваюць словамі кшталту Опять пошла эта языковая волна. Но я же вас просил, не поднимайте этот вопрос вообще. Насамрэч, гісторыя знішчэння беларускай мовы вымяраецца стагоддзямі. І вядома, што больш за ўсё наша краіна пацярпела ад арушнення. Гэта была мэтанакіраваная каланіяльная палітыка асіміляцыі расійскай імперыі, а потым імперыі ўжо савецкай. Але паглыбіцца ў гістарычную глебу русіфікацыі кожны здольны сам, у той час як распавесці пра вар'яцкія сучасныя захады, якія сёння адбіваюцца на стане беларускай мовы,
можна толькі калі ты штодзённа сутыкаешся з злачыннай палітыкай рэжыму у дачыненні моўнага пытання. Усё пачалося нават у першы год прэзідэнцкага тэрміну, так званы рэферэндум 1995 году, калі новабраны Лукашенко вырашыў не толькі пачаць глыбокую эканамічную інтэграцыю з Расіяй, пашырыў свае паўнамоцтвы, але і знішчыў нацыянальныя сімвалы ды надаў расійскай мове статус дзяржаўнай. Да гэтага яна лічылася мовай міжнацыянальных зносін, як у Казахстане, Узбекістане, Малдове, Туркменістане і іншых краінах, якія пацярпелі ад расійскай імперскасці. Такім чынам, Беларусь адзіная, акрамя Расіі, краіна, дзе расійская лічыцца дзяржаўнай. Рэферэндум, які надаў ёй гэты статус, супярэчыў Канстытуцыі Беларусі і дзейнаму заканадаўству, адзначаўся парушэннямі закона, то бок быў злачынным. Дэпутатаў, якія абвясцілі галадоўку як супраціў парушэнню закона, збіла група асобаў у чорных масках, уварваўшыся ў авальную залу дома ўраду. Падобныя групы невысветленых асобаў у чорным, а хто ж гэта быў? Знаёмы кожнаму беларусу з 2020 году. Вядома, што злачынны рэферэндум, які зліквідаваў статус нацыянальных сімваляў, загнаў уласную мову ў гета, прывязаў краіну да Расіі і надаў прэзідэнту амаль неабмежаваную ўладу, не мог быць прызнаны міжнароднай супольнасцю. Тое самае датычыцца і 1996 году, калі Лукашенко канчаткова усталяваў дыктатуру пры дапамозе расійскага ўраду, які даслаў сваіх галоўных прадстаўнікоў Чарнамырдзіна, Строева і Селязнёва у якасці дапамогі дзеля поўнага захопу ўлады і праглынання Беларусі расійскім светам. Что значит расширение русского мира за счет Беларуси? Слушайте, чем мы, когда мы стали вне этого русского мира? Такім чынам, аніводныя прэзідэнцкія выбары за выняткам першых не былі прызнаныя свабоднымі і справядлівымі паводле асноўных міжнародных стандартаў. Вось так, з 95-го году у Беларусі беларуская мова стала чыннікам супраціву аўтарытарнай уладзе, і яе мэтанакіраванае вынішчэнне толькі пашыралася. Вопросы языковые раз и навсегда в стране решены. По крайней мере, в тот период времени, пока я буду президентом нашей Беларуси. Цікавая заява, улічваючы, што ніводныя наступныя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі не былі прызнаныя. Бо вядома ж, пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Беларусь – краіна з наймацнейшай у свеце моўнай дыскрымінацыяй. І Лукашенко нават ганарыцца гэтым, штораз згадваючы падзякі ад імперуючых уладароў. Я повторю то, что я говорил первому, второму президенту и третьему президенту России. Когда они мне говорят: спасибо вам за то, что вы не создали проблему с русским языком, как в других, не буду называть, государствах. С Владимиром Путиным, когда он был президентом, он как-то мне говорит: ну спасибо, вот вы единственная страна, которая русский язык там не обижаете. Не хочу напоминать наш разговор с Путиным, это уже стало аксиомой, когда он меня поблагодарил за язык русский. Нават здзіўляе такое непрыхаванае вынішчэнне беларускасці на карысць расійскаму свету. Меня за что благодарить? За мой русский язык. Язык, который называем русским, не российским, как некоторые у нас называют его, русским языком. Там душа нашего народа почти последнее столетие, да и, наверное, больше. Так, нават рэшткаў не засталося. Ацалела толькі душа, і тую скралі рабаўнікі з усходу. Нічога дзіўнага, улічваючы, як саўкі намагаліся з беларусаў зрабіць прыклад камуністычнай нацыі па запаведах Хрушчова. Чым хутчэй мы ўсе загаварым па-расейску, тым хутчэй збудуем камунізм. Слушайте, мы сами русские. Белорус — это русские со знаком качества. Якасныя беларусы больш набліжаны да сверхчалавека за саміх расейцаў. Галоўнае, каб самі расейцы гэтага не пачулі, бо там і так багата запазычанняў ідэалегем нацысцкай Нямецчыны. Ведь немецкий порядок формировался века. При Гитлере это формирование достигло наивысшей точки.
Это то, что соответствует нашему пониманию президентской республики и роли в ней президента. Но объединили нацию. Объединили путем жесткой власти. Фальшивка, самая настоящая, сфабрикованная в Польше. Жарты жартамі, але вы уяўляеце сябе іншую неакупаваную краіну, дзе нібы прэзідэнт дазваляў сабе такія словы пра народ і мову гэтай краіны. В науке особенно. Ну что, хотите ее загубить вообще? В здравоохранении. Там же термины в основном, я не знаю, они русские, белорусские, но они такие, их называют русскими. Но они пока на белорусской мове не придуманы. А то, что мы придуманы, так стыдно даже иногда говорить, повторять. Тыповы міт расійскага свету, бо насправдзе гісторыя лацінскіх і грэцкіх запазычанняў у тэрміналогіі беларускай мовы значна глыбейшая за гісторыю расійскай, бо мы літаральна належым да еўрапейскага цывілізацыйнага кола. Тэрміналагічныя слоўнікі, складзеныя ў перыяды нацыянальнага адраджэння, яскрава сведчаць пра тое, што наша мова здольная абслугоўваць усе сферы жыцця. Таксама Лукашенко адказны за распаўсюд іншых мітаў. Кшталту беларуская мова – гэта бедная мова і гэтак далей. Нават дарожныя шыльды па-беларуску муляюць вока галоўнаму мовазнаўцу краіны. Вывесили табло. Выконвай хуткасный режим. Ну, понятно, мне, как белорусу, понятно, что хотел сказать автор. Едет русский человек, выконывай, хуткасный, но понял, что режим. Ну что вы хотели этим показать? Ну 50% населения, 50 с запасом говорю, поймут, что требует дорожник или гаишник. Ну а остальные же не поймут. Пришлось вернуть название нормальное, которое оно у нас в крови. Магчыма, у Лукашэнку і ў крыві не толькі рукі, але і расійская мова. Але ўсё ж такі беларусам звычайна зразумела, што напісана на такіх шыльдах. Абыякавасць і знявага да матчынай мовы прасочваецца і ў параўнаннях з моўнай палітыкай іншых краін. Слава богу, мы здесь дров не наломали, как где-то не создали международных прецедентов, а нас бы за это толпали, ой как. Нам бы, как Украине, не просили это. Хто не даруе, вядома. Тыя, дзякуючы каму рэжым Лукашэнкі утрымліваецца вось ужо амаль 30 гадоў. І тыя, хто ўрэшце рэшт, так бы мовіць, не дараваў Украіне яе імпэту да незалежнасці існавання ў цывілізаваным, а не расійскім свеце. Сапраўды, немагчыма ўявіць сябе вольную дзяржаву, дзе нібы кіраўнік гэтай дзяржавы так зняважліва ставіўся да яе мовы. Нават выкарыстоўваючы яе ў якасці мовы нянавісці, надаючы беларускім словам выключна здзеклівы, брыдкі сэнс. Неудаўшиеся змагары Свядомы раскручиваем. Змагары, свядомыя, быццам бы быць свядомым чалавекам штосьці дрэннае. Гэта вельмі падобна на тое, як расійскія прапагандоны выкарыстоўваюць украінскія словы ў якасці з'едлівай абразы. Улюбленыя прыклады незалежная і бацьківшчына. Це западенці, бандеровці, нас ненавиди у них. Ці магчыма ўявіць сябе забарону нацыянальных сімваляў у нібы суверэннай нацыянальнай дзяржаве? Ці магчыма, каб у такой дзяржаве падчас хапуноў носьбітаў нацыянальнай мовы маркіравалі фарбай? Такая краіна можа быць выключна ці акупаванай, ці цалкам марыянеткавай. І гэта вельмі важна разумець, калі мы разважаем пра тое, чаму беларусы не размаўляюць па-беларуску. Я абраў гэты даволі складаны ў Беларусі шлях год таму, каб прадэманстраваць, што чалавек нават без нейкіх выбітных моўных здольнасцяў можа пераадолець гэты моўны разрыў пакаленняў. Я не маю адукацыі, звязанай з мовамі, і наогул гэта ніколі не было ўключана ў маё кола інтарэсаў. Але калі я здолеў, гэта магчыма для кожнага. Спадзяюся, гэта караценькае відэа дапаможа не беларусам зразумець складанае моўнае становішча, у якім знаходзіцца Беларусь зараз. А беларусам варта памятаць, што як бы нас не намагаліся асіміляваць,
мы ўсё адно падымаемся з попелу, бо свядомыя людзі узнікаюць насуперак усім намаганням іх знішчыць. І сярод беларусаў іх багата.